Олімпійскія дні моладзі па веславанні прайшлі ў Магілёве. За прызавыя месцы і выхад на рэспубліку спаборнічалі 50 юных весляроў трох школ абласнога цэнтра. Для спартсменаў любыя спаборніцтвы дадатковая трэніроўка, але зараз у разгар веслярнага сезона трэба паказаць вынік няпростай працы на Дняпры. Два дні на Дняпры выхаванцы вучылішча Алімпійскага рэзерву, Алімпійскага цэнтра па веслярных відах спорту і цэнтральнай спецыялізаванай дзіцяча-юнацкай школы прафсаюзаў Днепр спаборнічалі ў акадэмічным веславанні. Дистанция классичная – 2 километра. У нас дистанция была 2 километра. Стартовали мы между железнодорожным мостом и автомобильным. Ну а финиш был здесь, после залива. Довольны ли собой? Очень довольны. Была самое главное, что была сплоченность, была команда. И все делали очень дружно и повторяли за загребным. Я хочу показать достаточно хороший результат. Это самое главное. И выиграть спор с тренером на шоколадку. На спаборніцтвах юнакі і дзяўчаты 2005-2006 года нараджэння. На ваду выходзяць у так званых адзіночках, двойках і чацвёрках. Для заплыву ў акадэмічнай чацвёркі каманды фарміруюцца па выніках папярэдніх заплываў. Лепшы вынік на чацвёрцы сярод дзяўчын 6 хвілін 22 секунды, сярод хлопцаў 5 хвілін 33 секунды. А вось у тройку лідараў у адзіночных лодках сярод дзяўчын выйшлі Казюлькіна Злата, Алтышэнка Соф'я і Маркоўская Валерія. Краўцоў Ягор, Алферовіч Мікіта і Шавілёў Аляксей першыя сярод юнакоў. Канешне, результат прагназіруецца і зранее планіруецца тренерам і высматрываецца. На такіх соревнованиях уже немножко скорректировали именно и экипажи, и состав. По выступлению мелких классов уже сформирована команда, плюс-минус там 2 человека в запас, в резерв. Но надеемся, что результат будет достойный, и желание, конечно, у всех, чтобы он был лучше, чем в том году. Лідараў табліцы чакае падрыхтоўка да рэспубліканскіх дзён моладзі, якія пройдуць у верасні ў Заслаўлі. Сергей Пеклін, Віталь Алексеенко, навіны рэгіёна.